Небяспечныя умовы надвор'я дадалі пацыентаў траўматалагічным пунктам. За апошнія суткі за дапамогай у медустановы рэгіёна звярнулася больш за 160 чалавек. Звычайна сутачная колькасць пацярпелых на 40% меншая. Пацыентаў прымаюць траўматалагічныя пункты і спецыялізаваныя аддзяленні. У абласной бальніцы цалкам запоўненыя ўсе адпаведныя палаты, але паток пацыентаў не спыняецца. У сярэднім за адну гадзіну ўрачы аказваюць дапамогу тром чалавекам. Большасць людзі сярэдняга ўзросту, але ёсць і дзеці. Самому маленькому пациенту усяго 2 гады. Найбольш распаўсюджаная і разам з тым самая складаная траўма – пералом шыйкі бядра. На реабілітацыю некаторых з таких пациентаў патрэбна 6-8 месяцаў. В связи, скажем так, тяжелыми погодными условиями, количество обратившихся с каждым днем больше и больше. Наибольший наплыв, конечно же, это вечернее время суток, то есть после 5 вечера и порядка где-то до 2 часов ночи. Очень большое количество обратившихся по приемному отделению, ну, скажем так, в травмпунктах города Гомеля и в приемных отделениях районных больниц. Медыкі звяртаюць увагу на асноўныя правілы бяспекі падчас знаходжання на абледзянелых участках дарог. Гэта зручны абутак на плоскай падэшве, павольны тэмп для людзей сталага ўзросту, выкарыстанне палачкі і іншых падручных сродкаў перамяшчэння.